Это падкаст пра польскую палітыку, зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. І зараз мы даведаемся вынікі экзіт-полаў 3 хвіліны па першага тура выбараў у Польшчы, і далей будзем іх абмяркоўваць. І я таксама нагадаю, што мы робім гэты эфір з падтрымкамі нашых любімых рэкламадаўцаў. І першы наш рэкламадавец гэта школа польскай мовы «Польскі на так», у якой я вучуся і сам. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так» ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Таксама гэты эфір падтрымліваюць нашы сябры з аўташколы «Дэніс Драйв», у якой можна як вывучыцца на правы, так і палепшыць свае скілы за стырном. Вельмі раю. Аўташкола для сваіх у Польшчы «Дэніс Драйв». Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вось, і у нас застаецца літаральна 2 хвіліны да вынікаў экзіт-полаў. Магчыма, вы на нейкіх планах бачыце, што мы з Кірылам ўсё больш тыкаемся ў экраны, кудысьці, бо мы паралельна глядзім іншыя крыніцы, ТФП, дзе будуць вынікі экзіт-полаў. Мы таксама паглядзім Рэпубліку, дзе будзе другі экзіт-пол, пра які ўжо сказаў Кірыл. Вас зараз 434 чалавекі. Уладзе Вярбіцкая дзякуе таксама за донат. Піша Уладзе, што разбіраецца ў польскай палітыцы лепш за ўсіх сяброў. Хочацца думаць, што дзякуючы нашаму падкасту. Вось, застаецца 2 хвіліны да вынікаў экзіт-полаў. Нас пытаюцца, хто пераможа, ставяць на нейкую меншую розніцу, пішуць: пацаны, дзякуй за стрым, дзякуй вам вялікі за ўсё, што вы пішаце, за вашу падтрымку. Мы чакаем з хвіліны на хвіліну, літаральна. Кірыл ужо стабіўся. Пішуць, што, кажется, падаецца, будзе неспадзянка. Дарэчы, ва ўсіх палітычных штабах таксама зараз назіраюць. Усё паказвае, што неспадзянка, то бок сюрпрызы будуць, але хутчэй гэта не будзе тычыцца першага і другога месца. Ось, а крыху далей. 50 секунд. Больш пакуль не могу казаць. Да, і, дарэчы, у нас таксама такі інсайт, навіна, што і у нас з'явіўся інсайдер у адным з палітычных штабоў. Так. І мы хутка раскажам, зразумела, мы не скажам, хто гэта, але будзе зразумела, з якога палітычнага штаба. Таксама пакуль цішавы борщ, яшчэ 30 секунд. Не буду распавядаць. Не ведаю, як вы. Рыхтуйце шампанскае. Сергей Гарбачоў, дзякуй за донат. Іван Увараў, дзякуй за донат. Ой, нам яшчэ і кавачка прыляцела. Дзякуй за донат. Яшчэ і кавачка прыляцела. За ўсім не паспяваем. Ой, сябры, ўсё. І так, усё. 6 секунд, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз мы з вами даведаемся. Я агучу, хутка выведзем пікчу. Не работае принтскрін. Рафал Часкоўскі, 38. Прабачце, не паспяваю агучваць. Зараз выведзем, але будзе не ўсё. Рафал Часкоўскі, 38. Караль Наўроцкі, прабачце. 29,1. Караль Наўроцкі, 29,1. Славамір Мэнсон, 15,4. Зараз мы выйдзем на экран, каб было бачна. Нечаканы Гжегаш Браун, 4, 6,2. Адріан Занберг, 5,2. Шыман Галоўня, прабачце, што не ўсіх паказваем, 4,8. Вось такі п'едэстал. Зараз мы аднавім карцінку. 4,1. Каб паказаць усіх, бо тут мы зараз вам паказваем не ўсіх. Вось, слухайце, зараз першы шок аднавіцца. Я зараз зразумею увогуле, што адбываецца. Мы зараз пакажам усіх, хто на першых 5, напэўна, месцах. Пакуль пішыце каментары, што думаеце. Нас ужо глядзіць 476 чалавек. 476? Так. Нічога сабе. Бачите, 500 чалавек нас глядаць. Дзякуй вялікі. Вітаем усіх, хто далучаецца ў дадзены момант. Слухайце, цікава. Бачым ужо ўключэнне ў штабах. Зразумела, што Рафал Часкоўскі
задаволены, паказваюць яго штаб, усе паказваюць, машуць сцягамі, усё добра. Але слухай, Кірыл, вось адразу хачу спытаць. Базава, так, перамога, але розніца, 20%. Ну, сябры, было ж вядома, і ў прынцыпе, я і ў падкасці таксама казаў, што будзе урэальненне, так, то бок дадзеныя падтрымкі, па падтрымцы яны будуць больш блізкімі да таго, якія падтрымкі маюць палітычныя партыі. Ось. Прыкладна вось так яно і ёсць. Канешне, неверагодна вялікі поспех Гжэгажа Брауна, бо згодна з экзіт-поламі гэта 6,2 галасоў, ён на 4-м месцы. І гэта сапраўды шмат. Ось. Гэтага не паказвалі, дарэчы, даследаванні у апытаннях, так? Бо вельмі верагодна, што ён быў так званы недошацаваны, так? То бок людзі адмаўляліся, людзі, якія фактычна яго падтрымліваюць, адмаўляліся адказваць на пытанні інтэрв'юераў, ці казалі проста неправду, напрыклад, не ведаю, ці яны сароміліся, ці проста не хацелі, ці яшчэ нешта. Ось. Што яшчэ цікавіць? Так, у Славаміра Мэнсона атрымалася, скажем так, зрабіць добры вынік, бо апошнія даследаванні апошнім часам паказвалі, што ён з'язджае вось у накірунак 12%. Нават 10 Калі было. пацвердзяцца вось менавіта гэтыя дадзеныя, так, то гэта будзе для яго проста неверагодны поспех. Дарэчы, тут ён мог ізноўку умацаваць сваю пазіцыю цягам вось апошніх даслоўна 2 тыдняў, так, то бок калі была афера з кватэрай Карла Наўродскага, і Славамір Мэнсон пачаў вельмі моцна атакаваць Наўродскага перадусім. Так, што мы бачым далей? Адріан Занберг, 5,2. Гэта таксама вялікі поспех для партыі «Разам». Ось, бо упершыню партыя «Разам», ці ейны кандыдат, зрабіў вынік, які, калі б гэта былі выбары парламенцкія, то ён бы дазваляў увайсці самастойна ў Сейм, так, і стварыць парламенцкую фракцыю. Шымон Галоўня на 4,8. Так, калі гэта пацвердзіцца, то гэта будзе азначаць 6-е месца, так, 6-е месца. Гэта, сапраўды дрэнна. Ось, і выглядае на тое, што ў спадара Шымона абсолютна не атрымалася выкарыстаць патэнцыял, які быў. Ось, і проста разбазару падтрымку канчаткова. Што будзе далей? Паглядзім, гэта jedna wielka niewiadoma, jak кажуць у Польшчы. Давай скажам пра апошнюю кандыдатку, якая набрала прилічная нейкая amount of votes. Магдалена Бея 4,1. Так. Магдалена Бея 4,1. Гэта, я б не сказаў, што гэта нейкі добры вынік. Ось. Выглядае ўсё так, што Адріан Занберг перацягнуў на сябе вялікую частку менавіта левага электарату. Так, ёсць яшчэ Йоанна Сенешин, 1,3. То бок, вось, дарэчы, мы у апошнім эфіры узгадвалі, што сацыёлагі звярталі ўвагу, што сумарна расце падтрымка выбаршчыкаў менавіта левых, так, што нават у некаторых даследаваннях выходзіла там до 15%. Калі падлічыць тое, што атрымалі левыя кандыдаты, то бок Зандберг, Бея і Сенешин сёння, то атрымоўваецца 10,6. То бок гэта ўсё ж такі менш і так, даволі выразна менш ад таго, што чакалі. Бачна мабілізацыю правага электарату. Ось. Вельмі моцна. І моцна. Так, перадусім гэта вынік Славаміра Мэнсона і Гжэгажа Брауна. Так, вось менавіта ўжо такі правы электарат, так, больш правы, чым права і справядлівасць. Слухай, а я пра што падумаў? Гэта ж атрымліваецца, што Мэнсон плюс Гжэгаж Браўн, ён же быў у канфедэрацыі. Ці можна так груба вельмі сказаць, што канфедэрацыя набрала на гэтых выбарах больш за 20%, па выніках экзіт-полаў? Скажем так, нібыта так, але варта памятаць, што за канфедэрацыю цяпер галасуе шмат выбаршчыкаў тых людзей, які расчараваліся ў тым,
расчараваліся ў партыі Чэча Дрога, ну, у кааліцыі Чэча Дрога. Так? Гэта выбаршчыкі вельмі ліберальныя ў сэнсе гаспадарчым, эканамічным. Вось. І яны пабачылі, што Чэча Дрога ну, не асабліва што змагла зрабіць, увесь час грызецца са сваімі кааліцыянтамі, вось, і пайшоў вялікі адток проста ад менавіта гэтай фармацыі выбарчай. Так? Ну і нехта справы справядлівасці быццам бы туды таксама мог са справы і справядлівасці крыху дакладна таксама. Агулам, вось, на што яшчэ варта звярнуць увагу. Перад днём галасавання вось апошнія экзіт-полы, апошнія не экзіт-полы, даследаванні перадвыбарчыя, якія былі, паказвалі, што розніца паміж там першым, другім месцам можа быць нават там 6%, нават 8 я бачу. Ну гэта, канешне, я ўжо так і перад выбарамі казаў, што гэта не асабліва рэальна. Электарат, асабліва правай справядлівасці, агулам вось гэта такі сацыялагічны феномен, так? Правы электарат, ён часта хаваецца вось у людзях, якія адмаўляюцца адказваць на пытанні інтэрв'юераў, ці кажуць неправду, ці кажуць, што яшчэ не вызначыліся, а пасля вось галасуюць менавіта на гэты кандыдат. Гэта феномен, які назіраецца не толькі ў Польшчы, але агулам па ўсім свеце. Дарэчы, мы нічога не сказалі пра нашага любімага кандыдата. Мацея Мацяка. Мацея Мацяк. Колькі ён набраў? 0,4%. Ось, 0,4%. Дарэчы, вось фрэквенцыя. Чакайце, трэба пачакаць, дзе тут фрэквенцыя? Колькі людзей прыйшло галасаваць? Пакуль Кірыл... Мне гэта вельмі цікавіць проста. Да, гэта вельмі цікава, але пра Мацея Мацяка, ну вось 0,4%. Вось мне падаецца, гэта вельмі добры вынік польскага грамадзянства у шырокім сэнсе і часткі мігрантскай, бо мы ўсё ж такі падкаст у першую чаргу для мігрантаў і мігрантак з Беларусі, ну і Украіны, дарэчы, бо украінцы і украінкі добра разумеюць беларускую мову, і для полек і палякаў таксама, але ўсё ж такі у іх ёсць таксама іншыя меды. І вось я лічу, што 0,4% Мацяка гэта вельмі добры вынік, бо гэта значыць, што ну, не спрацоўвае вось гэтая прапаганда ўся. Не спрацоўвае. Так. Супер, і, я задаволены. Пра расійскаму кандыдату не асабліва ёсць што рабіць у Польшчы, скажем так. Ось. Канешне, там называюць высоказабраўна пра расійскім кандыдатам, ну, магчыма, у нейкім... Ну, дарэчы, ён не казаў падчас гэтых выбараў, што ён падтрымліваў Владзіміра Пуціна. Не, ён проста казаў тое, што трэба неяк там дамаўляцца і неяк там суіснаваць далей. Так, скажем, так, гэта такая умоўная прарасійскасць. У яго шмат іншых грахоў, я б так сказаў. Ну, так, окей, так. Ну, скажем так. Але так, ну, скажем так, калі гаворка пра першыя два месцы, то нейкіх сюрпрызаў вялікіх няма. Фрэквенцыя ёсць, вау. Сябры, згодна з дадзенымі экзіт-полаў, гэта не дадзеныя ПКВ, Дзяржаўнай выбарчай камісіі. То бок яны могуць яшчэ змяніцца. Але mamy рэкорд, ёсць рэкорд. 66,8%. Гэта, калі гэта пацвердзіцца, гэта будзе абсалютны рэкорд, калі гаворка пра першы тур выбараў прэзідэнта. І рэкорд будзе пабіты на амаль што больш, чым 2%. Гэта шмат. То бок галасаваць сёння прыйшлі больш за 20 мільёнаў чалавек, больш за 20 мільёнаў палякаў. Вау. Так, гэта шмат. Слухай, ну базава зразумела, што гэта добра. Вось заўсёды ёсць гэтая гульня, каму ідзе высокая яўка на руку. Вось з таго, што мы бачым, усё ж такі трэба адзначыць, што гэта папярэднія вынікі, бо гэта экзіт-полы. Каму гэта пайшло на руку? Ну, бо першая думка правым кандыдатам. Прабачце, Кірыл. Проста мы ўпершыню працуем на сапраўды ў такіх стыхійных варунках, і я таксама намагаюся правяраць на бежонцу, так, усю інфармацыю, якая з'яўляецца. Якраз Роман Романович пытае, ці ёсць вынікі першых экзіт-полаў? Так, ёсць. Мы іх ужо агучылі. А да Кірыла я пытаюся, каму высокая яўка пайшла на пользу? На карысць. Ну, ўсё паказвае на тое, што вельмі моцна замабілізаваліся правыя выбаршчыкі. Вось я бачыў дадзеныя з базарков. Цяпер я ўжо магу казаць, канешне, што ва ўзроставай групе 18-29, гэта я бачыў яшчэ некалькі гадзін таму, але дадзеныя на той момант былі такія, што на першым месцы быў Славомір Мэнсан з падтрымкай 36% галасоў.
гэта просто вау, неверагодна. Вось гэта паказвае просто ну бунт, я шукаю цэнзурнае слово, Калі ласка, знайдзі, бо мы цэнзурны. раздражнёнасць маладых людзей. Незадаволенасць. Незадаволенасць, дзякуй вялікі. Ось, незадаволенасць маладых людзей тым, што адбываецца ў дзяржаве, тым, што іх задзяўбаў, вось, просто адкрыта дуополь, то бок попіс. Яны хочуць чагосьці новага. І мне падаецца так, што калі палітыкі, вось, бо мейнстрымам можна лічыць і ПіС, і платформу, гэта дзве галоўныя мейнстрымавыя партыі. А калі яны не будуць звяртаць на гэту ўвагу, калі да іх нарэшце не дойдзе, што патрэбныя нейкія змены, вось, патрэбная змена пакаленняў сярод палітыкаў. Ідзе новая, ідуць новыя пакаленні, і далей не можа быць так, што Польшчай кіруюць тыя самыя людзі, які кіравалі Польшу ў 90-м годзе. 35 гадоў мінула, прабачце. Вось вы змагаліся у салідарнасці з камунізмам 40-50 гадоў таму. Ось, здаецца, што шмат каму просто трэба думаць аб пенсіі. Вось. У добрым сэнсе гэтага слова. Ёсць унукі, огрудак, вось, ну, карацей, можна назіраць за палітыкай, седзячы выгодна, зручна у фатэлі перад тэлевізорам. Окей, а нас запытваюць яшчэ раз паўтарыць вынікі экзіт-полаў. Зраблю гэта. Рафал Часкоўскі, першае месца, 38% галасоў. Другі Караль Наўродскі, 29,1% галасоў. Трэці Славамір Мэнсан, 15,4% галасоў. Чацвёрты Гжэгаш Браўн, 6,2% галасоў. Адріан Занберг, пяты, 5,2% галасоў. Шыман Галоўня, 4,8%. І Магдалена Беет, 4,1% галасоў. Астатнія набралі крыху менш за 1%. Калі не памыляюся, там Сынышын і Становскі па 1,3. Нешта такое. Нагадаю, што гэта яшчэ не вынікі першага тура выбараў, гэта экзіт-полы. І гэта важна таксама усвядоміць, бо нешта можа змяніцца. То бок мы можам пабачыць яшчэ крыху скарэктаваныя вынікі. Дарэчы, будзе яшчэ ж другі экзіт-пол ад Рэпублікі. Так, дарэчы, вось варта... Кірыл яго... Я ўжо гляджу. Так. Кірыл зараз яго паглядзіць. Так, глядзім. Вось, а я пакуль што распавяду, што, ну, зразумела, што святкуюць у штабе Рафала Часкоўскага, зразумела, што святкуюць у штабе Караля Наўродскага. Па нашых дадзеных, у штабе Шымана Галоўні трагічны настрой. Вось. Ну, я не здзіўлены з такой падтрымкай. 4, колькі там, 4,2, так здаецца. Прабачце, трэба шукаць усё. 4,8 у Шымана Галоўні папярэдні. 4,8, так. Ну, гэта сапраўды слаба. Слаба. Вось. Быў шанец у яго, вось, але... Практыка паказала, што не атрымалася. І ну, сапраўды вельмі выразна бачна мабілізацыю менавіта правага электарату. Ось, калі ў 23-м годзе раззлаваўся і масава прыйшоў на выбары электарат ліберальны, цэнтровы і прагрэсіўны, то падчас гэтых выбараў вельмі значна больш масава прыйшоў электарат правы, кансерватыўны. Ось, лібертарыянскі таксама. Ось, ну, бачыце, гэта як арэлі, так? Ось такія цыклы. Крыху больш мабілізуюцца адныя выбаршчыкі, крыху больш іншыя. І так здараецца ўвесь час. Я працягваю шукаць дадзеныя тэлеканала Рэпубліка. Вось ёсць. Чакайце. Што там? Просто ляжыць сайт тэлеканала Рэпубліка. Пакуль Кірыл даглядзіць... Не толькі мы спрабуем знайсці гэтую інфармацыю. Дакладна. Пакуль Кірыл глядзіць, я скажу, што ў нас ужо ў чаце пачалі святкаваць, што ў нас на стріме больш за 500 чалавек. Калі дакладна, 523. Нічога сабе. Мы просто супер excited. Гэта нам вельмі прыемны такі давер. Гэта вельмі крута. Бо на нашым канале ўсяго амаль 3000 падпісчыкаў і падпісчыц, і больш за 500 чалавек на стріме. Гэта нешта неверагоднае. Дзякуй кожнай і кожнаму. Дасылайце сябрам і сяброўкам, распавядайце, што падчас другога тура у нас таксама будзе эфір. Вось, пакуль мы шукаем дадзеныя... Можа, і столькі рекламы, што каб прайсці праз гэты сайт па шчырасці, я просто не магу. Вось. Я памятаю, хтосьці ўжо там скардзіўся, што ў нас шмат рекламы. Але тэлеканал Рэпубліка проста б'е рэкорды па шчырасці. Вось,
яны, здаецца, просто сёння, бо, вядома, сёння будзе вялікі рух на іхняй старонцы ў інтэрнэце, яны, здаецца, просто продалі ўсе слоты, якія просто былі. І ўсё вісіць, серверы ляжаць, і добра, шукаем далей. Рэлевантны каментар піша White Eagle, што ў гэтых выніках экзіт-полаў часцей за ўсё вось недашанаваны был піс ці іх кандыдаты. Так, звычайна так, это, дарэчы, добры каментар. Ёсць адзін момент, толькі што я чытаў, што фірма Ipsos будзе, робіць калібрацыю. Вось, яна ўжо, скажем так, узглядня. Карацей, удакладніць нешта, узважыць, напэўна. Так, і гэта фірма ўзглядня, так, вось гэтую з'яву, гэты феномен, і калібруе адпаведна, каб проста не было такіх вялікіх памылак, і дадзеныя былі максімальна блізкія да таго, што пасля будзе публікаваць ПКВ. Дарэчы, хачу падзякаваць. Уладзіслаў, яшчэ 100 злотых даната. Шчыра дзякуй. Шчыра дзякуй. Дзякуй вялікі, Уладзіслаў. Вось нам неверагодна прыемна, і таксама, калі хто хоча нас падтрымаць, будзем проста вельмі ўдзячныя. Гэта дапаможа нам працаваць далей і далей радаваць вас кантэнтам на беларускай мове. Слухай, і нам уже пишуць у каментарах, што выгляда так же в другій рунде выйграе Навроцкі. Ці згодны ты з гэтым? Не, скажем так, слухайце. Ёсць такі казус, што вельмі часта людзі проста матэматычна сумуюць, так, што вось ёсць Карл Навроцкі, Славомір Менсон, там Гжегаш Браун, Марек Якубяк, Становскі, напрыклад, яшчэ так. Вось, і што гэта нібыта вось так адразу сумарна і вось наце, калі ласка. Не, яно працуе крыху ўсё ж такі інакш. У 2020 годзе у другім туры выбараў выбаршчыкі Кшыштафа Босака, бо ён быў падчас тых выбараў кандыдатам канфедэрацыі, прыкладна пароўну падзяліліся і прагаласавалі ў роўных амаль што частках, там з невялікай перавагай, там, здаецца, 1,5% на карысць Анджэя Дуды. У дадзены момант гэта една велька невядома. Увогуле, ніякі сацыёлаг вам зараз не скажа, як яны прагаласуюць. Бо чаму? Былі апытанні яшчэ, здаецца, 1,5 месяца таму, якія паказвалі, што прыкладна там 70% і нават больш прагаласуе за кандыдата права і справядлівасці ў другім туры. Частка прагаласуе за кандыдата грамадзянскай кааліцыі, там 15-20%, і нехта застанецца дома. Пазнейшае даследаванне паказвалі, што расла вось гэтая частка, група людзей, якія проста не пойдуць на другі тур выбараў. Гэта першае. Па-другое, я бачыў даследаванне, што праўда, ёсць пытаннічкі да верагоднасці, бо, так, скажем так, не асабліва давяраў, бо там была, здаецца, маленькая проба. Так, што гэта было вось падчас аферы, падчас піку аферы з кватэрай Навроцкага, калі Менсон пачаў атакаваць адкрыта кандыдат права і справядлівасці. І з даследаванняў выйшла, што Карл Навроцкі нез'ядлівы, нібыта, для электарату Славоміра Менсона. Так, што ёсць вось асабліва сярод наймалодшай групы людзей вялікая частка лічыць права і справядлівасць партыі дзядовскай, так, вось такой, скажем так, партія, якая павінна ўжо застацца ў мінулым. Так, і таксама не падабалася вось гэтая сітуацыя, гісторыя з гэтай кватэры, якая так, не ведаю, ці мы калісьці даведаемся ўсю праўду, скажем так, па гэтай аферы ці не. Паглядзім. Таксама, дарэчы, Гжегаш Браун, у яго вельмі асаблівы электарат, і таксама невядома, ці яны пойдуць увогуле на выбары. Окей, хочу дадаць, што Малмарс, дзякую вам яшчэ раз за донат. Мы вельмі ўдзячныя. Вялікі дзякуй. Ірына, таксама дзякуй за донат. Неверагодна дзякуй. Удзячныя. Таксама напісалі, што глядзяць нас з Крэмніевай даліны. Вау. Вось. Каліфорнія, вітамы. Геаграфія проста неверагодная нейкая. Нас глядзіць увесь свет, вось, сапраўды. Наколькі я бачу, што экзіт-полаў рэпублікі яшчэ няма. Ці я яго не магу папросту знайсці, бо ў іх на сайце вісіць плашка, што тыпу хутка будзе,
Так, у Але- мяне нарэшце адчынілася старонка Рэпублікі, але напісана, што вкрутцца. То бок бо неўзабаве. Яшчэ няма. Окей, ну... Гэта дзіўна, дарэчы. Слухай, давай тады абмяркоўваць. Собственно, высокая яўка. Мы ўжо сказалі, што гэта быццам бы спрацавала на Окей, чакай, правах здаецца, кандыдатаў. Здаецца, Зараз Кірилл спраўдзіць, ці ёсць ужо Здаецца, маю, рабяткі, маю. вынікі экзіт-полаў. Так, я знайшоў, дзе яны его. Кірилл усё знайшоў. Так, Ну, всё. я малайчынка. Карацей, чакайце, тут бегучая строка. Аўтарскі экзит-пол тэлевізіі Рэпубліка. Боже, уцякло. Уцякло. Пакуль што мы не бачым добра, вынікаў. ёсць. Ёсць. Рафал Часкоўскі 31,6, Кароль Наўроцкі 29,8, Славамір Мэнсон 14, Адріан Зандберг 6, Гжегаш Браўн 5,4, Галоўня 4,7, Бія 4,4. Вось, цяпер хуценька параўнаем гэта з тым, што маем у дадзеных стандартнага экзит-полу фірмы Ipsos, ось, які агульнанацыянальны робіцца ўвесь час. Скажем так, розніца паміж Часкоўскім, Наўроцкім прыкладна такая ж там 1,2. Славамір Мэнсон у экзит-поле Рэпублікі ніжэйшы, так на 1,5%. Вось, замена на 4-е месцы. Адріан Зандберг робіць лепшы вынік, аніжэлі Гжегаш Браўн. Шымон Галоўня прыкладна на такім жа самым узроўні, і Магдалена Бія таксама прыкладна на такім самым узроўні. Вось, карацей, як мы бачым, дадзеныя экзит-полы вельмі збліжаныя. Я бачу галасы менавіта мейнстрымных каментатараў, менавіта з вось гэтага центровага і прагрэсіўнага так боку, што нібыта там будуць проста неверагодныя дадзеныя з суфіту, так, то бок са столі ўзятыя, вось, дзе проста насуперак таму, што кажа нацыянальны экзит-пол Ipsos, напрыклад, Наўроцкі будзе на першым месцы. Не. Бачым, што дадзеныя вельмі збліжаныя, там розніца 0,1%. Таму таксама выглядае легітна, валідна, ось, мне здаецца, можна давяраць. Ось, у дадзены момант так, трэба ўжо чакаць будзе дадзеных ад панствовай камісіі выборчай, то бок дзяржаўнай выбарчай камісіі. Так, вось мы ўжо выпусцілі на экран вынікі, можна пабачыць. Можаце паглядзець, вось. Да, спадзяюся, што вам добра бачна. Ну, сапраўды, вынікі не вельмі адрозніваюцца ад таго, што мы пабачылі. Практычна ўвогуле не адрозніваюцца. Да, практычна не адрозніваюцца. Адзінае, што вось, так, будзе вельмі цікавая барацьба, вось я таксама зараз гляджу у нас тут на экране, будзе вельмі цікавая барацьба за 4-е месца паміж Адріанам Зандбергам і Гжегажам Браўнам. Гэта, дарэчы, кандыдаты, якія проста знаходзяцца на розных палюсах, так, палітычнай сцэны Польшчы. Гжегаш Браўн — это просто ультра-ультра правы бок. Адріан Зандберг — это ультра-левы бок. Вось, што цікава, дарэчы, такія пераплывы электаратаў паміж кандыдатамі назіраліся ў апошні час у даследаваннях менавіта паміж Мэнсонам і Зандбергам. Вось, я вельмі добра памятаю, што калі пару тыдняў таму выйшлі вось гэтыя тэсцікі, так, латарнік выборчы, яшчэ нейкія, дзе можна было адказаць на некалькі пытанняў, і ён табе даваў інфармацыю, за каго табе трэба галасаваць. І я бачу, што часам былі моцна здзіўленыя прыхільнікі Адріана Зандберга, калі ім паказваўся Славамір Мэнсон, і што цікава, наадварот таксама. Вось, то бок, у шматлікіх пытаннях гэта электараты падобныя, вось, і іх цікавяць часам падобныя рэчы, так, яны на нейкія, выключна нейкія там справы глядзяць абсалютна па-рознаму, ну, напрыклад, там справа абортаў, там ці рэлігія, там ці нешта яшчэ, так. Вось, а на некаторыя рэчы вельмі падобна. І тут вось людзі мяталіся, не ведалі, за каго галасаваць, ці на Мэнсона, ці на Зандберга. Окей. Перайду крыху да чаціку нашага. Нам тут раюць, што наступны раз, каб мы збіралі данаты праз іншую платформу, нагадаю, што вось у вас ёсць QR-кодзік, можна праз Buy Me a Coffee нас падтрымаць. Мы таксама ёсць на Патрыёне. Вось, праз YouTube. Усім дзякуй. Бачу, што Максім Суркоў дакінуў нам данат, Ярослаў, Сябры, я яшчэ бачу некалькі кубачкаў кавы, мы атрымалі так праз Buy Me a Coffee, вось я просто мне выскакваюць паведамленні з Карацей, дзякуй кожнаму, хто нас падтрымлівае. Вы просто неймаверныя людзі, вось дзякуй вам велізарны. Да. І
Давай такое пытанне просто на хлопскі ромузум. Я сам Ой, гэта вельмі добрае слово. Дарэчы, вось у польскай паліталогіі ёсць такі выраз хлопскі розум. І па шчырасці я вельмі добра разумею, ведаю, што азначае па-польску. Але я не ведаю, як гэта перакласці просто на беларускую мову, ось, ці на кожную іншую. Гэта просто настолькі аўтэнтычны выраз, так, што мне цяжка нават распавесці, што гэта значыць. Мне падаецца, што вось расскажы просто, як ты думаешь, вось по-простому. Ой, божачкі там, я Такі адчуваю сябе... по-бытавому. Ось мне нават падпавядае наш рэжысёр, але не, хлопскі розум гэта, божачкі, я вось не ведаю, як сказаць гэта іншымі словамі. Карацей, ты пакуль падумай, а я першым адкажу на сваё пытанне. Гэта прыкладна логіка і разуменне вось жыцця нейкіх жыццёвых сітуацый з пункту гледжання такога абывателя, так, то бок простага чалавека, які не ўдаецца ў нейкія там падрабязнасці, так, то бок справядлівасць павінна быць простай, тыпу вока за вока, ось нешта ў гэтым розе. І таксама гэта тычыцца эканамічных пытанняў, так, што каб зрабіць, каб было больш там грошай у дзяржаве, трэба павысіць проста падаткі, так, вось. Гэта таксама, скажем так, адзін з элементаў хлопскага розуму. Калі нехта зможа патлумачыць гэта лепш, то па шчырасці я проста выдрукую гэтае тлумачэнне і павешу сабе на сцену, таму вы можаце пісаць у каментарах. Карацей, вяртаемся да майго пытання. Ці здзіўлены, ці не здзіўлены ты вынікамі выбараў? Што ты ўвогуле пра іх думаеш? Што для цябе было нечакана? Што здзівіла? Што вось ты чакаў, што не? Я скажу вам шчыра так, я здзіўлены крыху тым, што Караль Наўроцкі не мае 30%. Я ставіў на тое, што ён дасягне вось гэтага парогу, але гэта ўсё ж такі экзіт-пол. Будзе лічыць галасы выбарчая камісія, вось, і там падтрымка Караля Наўроцкага можа вырасці, вось. Калі ён дасягне 30%, гэта будзе поспех права і справядлівасці, поспех у сэнсе іміджавы, так, бо ўсё ж такі лепш мець наперадзе лепш мець наперадзе 3, аніжэлі 2, вось. Чарговы, што можа выклікаць здзіўленне, гэта проста неверагодна добры вынік Жэгаша Браўна. Ось, і гэта паказвае, што пэўныя часам ўсё ж такі можа здарацца экстрэмальныя погляды нейкіх кандыдатаў. Таксама маюць сваю папулярнасць сярод палякаў. Што яшчэ здзіўляе? Вельмі дрэнны вынік Шымона Галоўні. Ось, таму, скажем так, ягоная будучыня так крыху ў чорных тонах у дадзены момант, вось, і мне здаецца, што можна забыць пра тое, каб застацца на пасадзе маршала Сейму на другую палову кадэнцыі Сейму. Ось, хутчэй за ўсё будзе змена такая, як было прапісана першапачаткова у кааліцыйнай дамове. Рафал Часкоўскі горш, чым гэта чакалася ў прагнозах і мадэлях. Вось, я ставіў на тое, па шчырасці, што будзе прыкладна 32-33, вось так, такі вынік. Ну, але таксама тут трэба падкрэсліць, што гэта ўсё ж такі яшчэ экзіт-пол, можа быць крыху інакш. Вось. І сапраўды вельмі выразна бачна проста вельмі моцную мабілізацыю правага электарату. І гэтыя выбары могуць проста пераўтварыцца ў рэферэндум, як заўсёды, дарэчы, вось рэферэндум у другім туры, дзе палякі будуць выбіраць той накірунак, у якім хочуць, каб ішла іхняя краіна. А дарэчы, пакуль я адкажу сам, і дарэчы, у мяне ёсць ужо цікавая цытата, бо кандыдаты ўжо нешта прамаўляюць, я хачу пра гэта распавесці. Ці распавядзеш ты, за каго ты сам галасаваў? Не, я не распавядаю, за каго я сам галасаваў. Патлумачу чаму. Мне шмат разоў прилятала ў каментарах, што я такі тут просто прапагандыст. Пры гэтым мне пісалі, што я і пісоўскі прапагандыст, і левацкі прапагандыст, і, боже мой, і прапагандыст Туска. Вось, на мне сапраўды ўжо кляйма няма дзе ставіць. Вось, і я некалі казаў, што на гадавіну нашага падкасту я прыйду просто вось у гэтых ачыўках, вось, і буду весь абвешаны як генерал Паўночнай Карэі, так, вось гэтымі пабрыкушкамі, так. Вось, я не буду казаць. Скажу вам так толькі, што вызначыўся я са сваім выбарам за дзён 10 да выбараў канчаткова.
Вось мне было вельмі цяжка зрабіць выбор. Я выбіраў паміж трыма кандыдатамі. Вось чаму так? Таму што не адна палітычная сіла ў Польшчы не адлюстроўвае маіх чаканняў, так? То бок у кожнага прабачце, у кожнага з нас з вамі ёсць свая сістэма каштоўнасцяў. Вельмі шмат хто з вас ведае пра піраміду Маслоў, так? Прыкладна так выглядаюць нашыя каштоўнасці ў палітычным сэнсе. Ёсць нейкія пытанні, якія для кагосьці з'яўляюцца проста нейкім падмуркам, у той час для кагосьці іншага яны знаходзяцца значна вышэй і ўжо не маюць аж такога ўплыву, так? Таму я просто вызначу для сябе некалькі пытанняў, якія для мяне найбольш важныя. І я не знайшоў ніводнага кандыдата ці кандыдаткі, які б мог сабраць просто адразу ўсе гэтыя пытанні ў адным. Таму, скажем так, выбор быў трудны. Про другі тур я ўвогуле не буду нічога казаць. Таму так. Ну, прабачце, вы хочаце, каб была гульня ў аб'ектыўнасць? Все зразумела. Не хочаш распавядаць, не распавядай. Пакуль я хутка адкажу таксама, што я лічу... Але ніхто не здагадаецца за каго. Хутка я сам раскажу, што я думаю пра гэтыя вынікі, і хутка распавяду, што сказаў Карэль Навроцкі. Ён ужо звярнуўся да Славаміра Мэнсана. Так. Тут будзе, дарэчы, вельмі цікава. Пачакай. Карацей, хутка другі тур выбараў. У руках я трымаю кнігу «Кароль» Шчэпана Твардага, польскага пісацеля, пісьменніка, ад выдавецтва Янушкевіч на беларускай мове. Яе можна выйграць, вось гэты самы экземпляр, напісаўшы ў каментарах, дарэчы, і у эфіры, і потым пад відэа, якое мы апублікуем асобна, і пад гэтым эфірам, які захаваецца на Ютубе, напішыце ў каментары свой прагноз на другі тур выбараў. Мы у наступным эфіры будзем намагацца падвесці вынікі гэтага вашых прагнозаў. Не ведаю, ці дакладна у нас атрымаецца зрабіць гэта падчас эфіру ці крыху пазней, але вынікі прыкладна будуць у наступным эфіры. Вось, пішыце свае прагнозы на другі тур, колькі набярэ Рафал Часкоўскі, колькі Карэль Навроцкі, бо ўжо па выніках экзіт-полу яны дакладна выйдуць у другі тур. Вось, а таксама выдавецтва Янушкевіч дае зніжку 15% на гэтую кнігу і на іншыя кнігі, собственно, выдавецтва Янушкевіч у склепе «Кнігаўка». Прамакод «Выборы», ён ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Замаўляйце, пераходзьце па спасылцы, на экране таксама ўсё ёсць. Вось такі вось конкурс. Пішыце ў каментары, пішыце ў чаціку эфіра. Вось, мы разыграем гэту кнігу, я чытаю, вельмі цікавая і вельмі хто роіць. Вось. А цяпер ідзем далей. Так, сябры, ёсць яшчэ адна важная рэч, і пра што трэба таксама пазначыць, што нас чакае неспакойная палітычная ноч, бо ўсё ж такі тыя дадзеныя, якія мы маем, яны не кажуць адназначна, хто на першым месцы. Сябры. Там розніца 1,7%. Трэба заўсёды трымаць у галаве інфармацыю пра тое, што ёсць статыстычная пагрэшнасць. Так? І разам з падлікам галасоў гэта ўсё можа змяніцца. Насамрэч, у нас да канца эфіру засталося крыху менш за паўгадзіны, так, то бок мы не можам чакаць на падлік галасоў. Але сёння ўвечары мы можам пайсці спаць з адным палітыкам на першым месцы, а заўтра раніцай прачнуцца з іншым палітыкам на першым месцы. То бок барацьба за першае месца яна не скончылася. Тут ёсць розныя варыянты. Розніца паміж імі можа і павелічыцца, але таксама можа значна зменшыцца і ўвогуле знікнуць. Таму Окей, я зараз пераходжу да донату яшчэ. Дзякуй Дмітрыю, дзякуй Дзмітрыю, дзякуй вялікі Славе, дзякуй вялікі Філіпу, дзякуй вялікі Ксіне АК. Мы вам неверагодна ўдзячныя, гэта вельмі прыемна. Сябры, мы сапраўды не спадзяваліся, і гэта проста вау. І дзякуй вялікі кожнаму, хто нас падтрымлівае. Рабіце так далей, і наш праект будзе развівацца.
існаваць далей, мы будзем радаваць вас усё новым і новым цікавым і разнастайным контентам. Дарэчы, Філіп піша, што экзіт-полы ў межах працэнціка памыляюцца не мацней, то ж шмат адрозненняў у падліку ад двух блізкіх экзіт-полаў я б не чакаў. Агулам звычайна маргінас буэнду, то бок статыстычная пагрэшнасць складае там каля 3%, так? Вось. Ipsos увогуле заслужыў даверы, менавіта таму не змяняецца вось цягам шмат гадоў фірма, якая робіць агульнанацыянальны экзіт-пол. Другі экзіт-пол сёння рабіла фірма ОГБ. Вось, гэта фірма, якая тыя, хто нас глядзяць доўгі час, могуць памятаць, што месяца 3 таму было сенсацыйнае даследаванне, дзе была такая праекцыя, скажем так, другога туру выбараў, і там Карен Наўроцкі, там, здаецца, на 0,1% ці 0,2% абагнаў Рафала Часкоўскага. Гэта вось менавіта тая фірма, якая зрабіла экзіт-пол для тэлеканала «Рэпубліка». Што ж, што варта падкрэсліць? Вось я бачу тут Рафал Часкоўскі абвясціў, што патрэбна будзе поўная мабілізацыя. Ну, гэта дакладна. Прабач, у мяне ёсць две вельмі важныя цытаты. Так? Карен Наўроцкі звярнуўся да Славаміра Мэнцэна. Сказаў, што пані дактожа, час ратаваць Польшчу, і кажа, што мы удваіх хочам суверэннай, сільнай, багатай і бяспечнай Польшчы. Зразумела, што ён зараз будзе перацягваць галасы Славаміра Мэнцэна. І, што цікава, мы ведаем, мы, напэўна, распавядалі, што на 25 траўня запланаваны марш кааліцыі абыватэльскай, які папярэдне яны планавалі перад першым турам выбараў, але потым перанеслі, бо зразумела, што перад другім турам галасы будуць важней. Карен Наўроцкі абвясціў марш на 25 мая у Варшаве. Таксама ў Варшаве? Так. Кажа, што трэба устрымаць марш Дональда Туска, і кажа, што, па-першае, Польшча і палякі, нег жые польска, і ён заклікае староннікаў таксама выйсці на марш на свой у Варшаве. Гэта будзе цікава, бо хавайцеся ў бульбу красиву. Два вялікія маршы, і ну не тое, каб не зразумела, хто куды пойдзе, зразумела, але дзе гэта ўсё памесціцца. Я па шчырасці не ведаю, як это будзе выглядаць у разуменні штабоў, абодвух штабоў насамрэч. Вось, бо два вялікія, просто ну гэта будуць сапраўды вялікія мерапрыемствы. Канечне, я не асабліва спадзяюся, што, напрыклад, гэта будзе выглядаць прыкладна так, як было, гэта быў, здаецца, 1 кастрычніка 23 года, калі быў марш у Варшаве, было там, здаецца, больш за 600 000 чалавек. Вось, конечно, залежыць ад надвор'я і так далей. Вось, але, па-першае, я вельмі спачуваю польскай паліцыі, шчыра, якая будзе, і у мяне вялікі шанцунак да паліцэйскіх. Ось, я сапраўды ім спачуваю, бо за тыя невялікія грошы, за якія яны працуюць, ім даведзецца просто ввести рэжым асады, здаецца, просто ў Варшаве. Ось, бо я слаба сабе уяўляю, як гэта будзе выглядаць лагістычна і як зрабіць так, каб не дайшло да нейкіх там інцыдэнтаў, ось, якія ну, могуць здарацца, бо не ўсе людзі умеюць паводзіць сябе добра. Ох, ну і пра транспарт нам уже пішуць, што таксама будзе транспартны калапс. У паліцыі будзе шмат працы. Гэта будзе калапс усяго. Ось, добра, што гэта нядзеля, ось, насамрэч. Але так, здарэнне будзе вельмі цікавае. Дарэчы, у нас яшчэ ёсць данаты. Вячаслаў, дзякуй, Сергей, дзякуй. Філіп удакладняе, гэта, дарэчы, сацыёлог Філіп Беканаў, што на экзіт-полах Ipsosa памер выбаркі больш за 90 000 чалавек, таму памер памылкі менш за адсотак хіба будзе. Окей, ну паглядзім, канешне, так, паглядзім. Калі менш чым адсотак, то гэта будзе просто цудоўніша. Ну, мне здаецца, што памер выбаркі тут не асабліва мае ўплыў усё ж такі, бо карацей, так. Пакінем, хутка побачым. Ужо, дарэчы, заўтра абяцаюць увечары ці ўначы вынікі выбараў. Да не, слухайце, мы насамрэч больш блізкія дадзеныя выбараў. Мы вось прыкладна там праз, здаецца, 1,5 гадзіны будуць дадзены late poll,
Вось гэта першы такі, скажем так, экзіт-пол, які дададуць першай інфармацыі з камісіі выбарчых. Пасля будзе late пол, але гэта будзе 3-4 гадзіны ўначы. То бок заўтра раніцай мы прачнемся ўжо ведаючы сапраўды, хто перамог у першым туры. Гэта першае, а такі ўжо найбольш дакладныя дадзеныя. Пётр Марчыняк, які з'яўляецца старшынёй выбарчай камісіі дзяржаўнай, ён сказаў, што бліжэй да вечара ўжо будуць поўныя дадзеныя. Окей, я пабачыў на Онеце вынікі экзіт-пола па ўзроставых групах. Дарэчы, вельмі цікава, мне падаецца, што гэта эксклюзіў, які зрабіў Онет, не будзем тут выводзіць, але ёсць цікавыя лічбы. У групе 18-29 гадоў па выніках экзіт-полаў Славомір Мэнсон, першае месца, 36%. Ну, так, як я казаў, пару хвілін таму. Адріан Занберг, 19,7%. Другое место. Рафал Часкоўскі, 12%. Чацвёртае место. Наўродскі, 10,5%. Ты не сказаў, хто на трэцім. Ой, Часкоўскі, трэцяе место, 12,2%. Простите, памыляюся. Наўродскі, чацвёртае место, 10,5%. А крыху па... дёргаю за 30-39. Ты здзівішся? Зноў Мэнсон, 26,2. Ужо на другім месцы. Часкоўскі, 29%, Наўродскі, трэцяе месца, 18,8%. І, ну, уже старэйшыя групы, 40-49. Гэта ўжо тое, што падобна на вынікі вынікаў. Часкоўскі, 33,8, Наўродскі, 26,5, Мэнсон, 11,9. Карацей, як я магу гэта пракаментаваць? Так, як я казаў хвілін, там, здаецца, 20 таму ўжо, што Дуополь вось пачынае крыху так крушыцца, вось, і людзей фактычна проста дастала, людзі хочуць пераменаў, так? Пераменаў у сэнсе тым, каб вось гэтая старая гвардыя палітыкаў пачынала сыходзіць і даваць дарогу маладым. Гэта вось галоўны тэзіс, калі гаворка ідзе пра менавіта гэтыя ўзроставыя групы. Слухай, ну яшчэ з цікавага даныя таго ж Онету, ну яны разбілі больш дакладна вынікі экзіт-полаў. У веку 50-59 Часкоўскі 36,5, Наўродскі 35,6, далей Мэнсон 8. А ў групе 60+, ужо Наўродскі першы 44,8, Часкоўскі другі 42,6, у наступнага кандыдата 2,9, гэта Гжегаш Браўн. То бок, чым старэйшыя людзі, тым больш вось яны... Так, калі вось гаворка пра гэтыя ўзроставыя групы, чым вышэйшая ўзроставая група, тым моцней трымаецца вось гэты дуополь, так, гэты попіс. І наадварот зусім усё выглядае ў ніжэйшых узроставых групах. Што я хацеў яшчэ сказаць? Бліжэйшым часам вы будзеце бачыць сёння, заўтра вельмі шмат твітоў, пастоў, інфармацыі пра тое, што вось усё ўжо вызначылася, другі тур, можна сказаць, вядомы, так, а яно ўсё ж такі працуе не так. Па-першае, далёка не ўсе людзі, якія галасуюць у першым туры, прыходзяць на другі тур. Гэта варта памятаць. Па-другое, я казаў, што ёсць вось такое паняцце, гэта выборца пікніковы, выбаршчыкі выходнага дня. У другі тур заўсёды прыходзіць хваля людзей, якія не былі ў першым туры. Гэта часта бываюць увогуле проста новыя людзі. Некаторыя з іх часам увогуле ніколі не галасавалі. І вось паддаліся намовам сяброў, знаёмых ці сям'і і пайшлі. Як прагаласуюць гэтыя людзі, пакуль яшчэ невядома, бо трэба будзе глядзець на тыя дадзеныя пытанні, якія з'явяцца вось неўзабаве цягам, скажем так, парачкі дзён. Окей, што яшчэ? У нас пытаюць, як прагаласавала Гайнаўка. Мы пакуль што такой інфармацыі мы хутчэй за ўсё не знойдзем, але я думаю, што мы ўжо даведаемся пра гэта падчас нашага стрыма ў сераду, у 19 гадзін. Так, у сераду мы будзем дакладна ведаць ужо, як прагаласавала Гайнаўка. Дарэчы, гэта вельмі добрае пытанне, дзякую вам вялікі. Дадзеныя мы знойдзем у дзяржаўнай выбарчай камісіі, канечне, падзелімся з вамі і прааналізуем гэтыя дадзеныя. Ну і проста яшчэ раз паўтару, што наступны наш эфір яшчэ, па-перша, у нас будзе 2 эфіры перад другім турам выбараў, 2 серады.
у 19 гадзін, вельмі проста запомніць. Што я хочу сказаць? У мяне ёсць дадзеныя папярэднія па экзіт-полах не па гайнаўцы, але по падляшскаму воеводстве. І там Часковскі 27%, Караль Навроцкі 37%, Славамір Мэнсон 17%. Вось. Табе Гэта не гайнаўка, але табе прасцей шукаць, але мы казалі таксама у адным з нашых выпускаў, дзе мы абмяркоўвалі гайнаўку, што гайнаўка выдзяляецца на фоне падляшскага воеводства вельмі моцна. Вось таму, скажем так, тое, што ты зараз сказаў, можа не мець абсалютна ніякага дачынення да гайнаўкі. Але гэта варта памятаць. Вось таксама на наступны стрым мне трэба прынесці лаптоп у тэлефоне, ўсё шукаецца значна даўжэй. І яшчэ таксама дадзеныя Донета ёсць параўнанне падтрымкі правых кандыдатаў, левых кандыдатаў і астатніх. І быццам бы выходзіць, што правіца атрымала ў першым туры, падкрэслю, па выніках экзіт-полаў 51,5%, обуз жандовы, прабачце, не так, не левыя і правыя, правіцовая апозіцыя 51,5%, і обуз жандовы, то бок гэта партыя, які зараз ва ўладзе, 39,7%. Так, бо Адріана Занперга падтрымку гэта не ўлічваецца. Але вось таксама паўтараю зноўку, простая арыфметыка тут не працуе. Таму, калі ласка, вось на гэтай лічбы ўвогуле у дадзеным не звяртайце ўвагу. Але цікава. Але гэта цікава, канешне, але гэта не азначае, што вось менавіта так яно будзе сумавацца ў другім туры. Гэта працуе зусім інакш. Будзе, ось, як казаў у папярэдніх нашых эфірах, у папярэдніх выпусках падкасту, што пасля першага тура адбываецца вялікі рэсет. Ось, і у бліжэйшыя пары дзён мы з вами яго пабачым. Будзе такая ўстраска новая вось гэтых слупікаў падтрымкі. Ось, і ўсё можа вельмі моцна змяніцца. Тое, што мы ведаем дакладна на дадзены момант, што другі тур выбараў гэта една велька невядома. Ось, гэтыя выбары пераўтвараюцца проста ў неверагодна цікавыя насамрэч, абсалютна непрадказальныя. У дадзены момант я упэўнены, што ніводны добры сацыёлаг ці палітолог не скажа вам, хто пераможа ў другім туры выбараў. Бо гэта будзе, скажем так, як ткнуць пальцам у неба. Вось, у аднаго атрымаецца згадаць, так, у іншага не атрымаецца. Вось, таму так. Окей, дзякуй яшчэ раз за донаты. Дік-пік нас падтрымаў, Мацій нас падтрымаў. Шчыра дзякуй. Нам вельмі прыемна, нават, па-першае, нам вельмі прыемна, што у нас зараз глядзіць 500 чалавек. Гэта просто нейкі супервынік. Цудоўнейша. Па шчырасці, я ў лёгкім шоку, вось, уяўляю сабе ў дадзеным аўдыторыю 500 чалавек. Я нават не уяўляю, па шчырасці. Гэта вялікі кінотэатр, здаецца. Больш. Больш, так. Вось таму вялікі дзякуй усім, хто нас глядзіць. Усім тым, хто нас падтрымліваюць у дадзены момант. Dziękujemy również wszystkim widzom polskojęzycznym. Wiem, że dla was część tego, co mówimy, może być niezrozumiała, aczkolwiek będziemy się starali mówić w taki sposób, żeby to było wyraźne. Jednak języki mamy podobne, więc przynajmniej częściowo to może być zrozumiałe. Окей. Яшчэ крыху цытат. Александр Кваснеўскі, былы прэзідэнт Польшчы, таксама пагаджаецца са словамі Кірыла, эксперта падкаста «Зроблена ў Польшчы», што шансы 50/50 перад другім турам. Так, абсолютно. Мабілізацыя важна, а ён сам, кажа, будзе галасаваць на Рафала Часкоўскага. Так, сябры, перад другім турам, увогуле ў другім туры вырашаць будзе мабілізацыя электаратаў. Кожны са штабоў, ці то штаб Рафала Часкоўскага, ці штаб Караля Навроцкага, ось, бо гэтыя два кандыдаты выйшлі ў другі тур выбараў. Гэта дакладна. Вось гэта мы ведаем, дарэчы. Вось тут неспадзянак, сюрпрызаў ужо дакладна не будзе, бо адрыў паміж Навроцкім і Мэнсонам гэта каля 15%, тут няма нейкіх шансаў. Вось, мы віншуем ад імя падкасту «Зроблена ў Польшчы» спадара Рафала Часкоўскага і спадара Караля Навроцкага з выхадам у другі тур выбараў. Далей няхай пераможа найлепшы. Вось, няхай працуе дэмакратыя, вось гэтая магія
выбараў. Ну і дарэчы, давай, у нас засталося 5 хвілін до канца эфіра. Калі яшчэ ёсць нейкія пытанні, Ёсць словы Славаміра Мэнсона. Так. Ён падзякаваў сваёй жонцы і маме. Ён кажа, што вынікі могуць крыху змяніцца, але ён кажа, што вельмі ганарыцца тым, сколькі набраў адсоткаў. Кажа, што дзякуе сваім выбаршчыкам, кажа, што гэта ад 2,5 до 3 мільёнаў галасоў. Так. Вось, і кажа, што зноў паўтарыў, што акрамя таго, што ў другі туры ён меў найбольш вялікія шансы з Рафалам Часкоўскім, гэтага, на жаль, не адбылася. Вось, але ён кажа, што трэцяе месца дакладна гэта найвышшы поспех у гісторыі канфедэрацыі, і гэта вельмі важна. Гэта сапраўды праўда. Славамір Мэнсон, нягледзячы на тое, што тэндэнцыя, тренды ў апошнія некалькі тыдняў ўжо былі такія не вельмі цікавыя для яго, то ўсё ж такі у яго атрымалася зрабіць неверагодна добры вынік. Гэта сапраўды вялікі поспех канфедэрацыі, вялікі поспех Славаміра Мэнсона. Дакладна Славамір Мэнсон умоцніў, падбудаваў сваю пазіцыю канфедэрацыі. Вось, у дадзены момант недзе цячэ лёгкая сляза такая мужчынская па твары Кшыштафа Босака, ось, бо яны, акрамя таго, што яны лідары, то яны яшчэ і канкурэнты паміж сабой ўсё ж такі ў канфедэрацыі, бо не можа быць двух лідараў скажем так, заўсёды. Вось, адзін з іх павінен кагосьці выгрызці. Давай толькі нагадаем, што Кшыштаф Босак гэта другі лідар канфедэрацыі. Гэта другі лідар канфедэрацыі, і гэта віцэ-маршал Сейму. Ён быў кандыдатам у прэзідэнты Польшчы ў 2020 годзе. Дакладна. Вось, у нас яшчэ пыталіся, ці можна даведацца пра дадзеныя, колькі беларусаў з польскімі пашпартамі галасавалі ў першым туры? Не, на жаль, мне здаецца, такая інфармацыя ўвогуле нідзе не будзе даступная. У сэнсе, не выбарчая камісія і гэтак далей не робіць сарціроўкі, так? Але мы будзем сачыць, магчыма, будуць з'яўляцца нейкія сацыялагічныя даследаванні, бо ўсё ж такі польскія грамадзяне іншаземнага паходжання гэта ўжо ўсё больш і большая група людзей. Так? І сацыёлагі дакладна пачнуць раней ці пазней звяртаць увагу на гэтую групу. Ну, ось як мы калісьці распавядалі пра даследаванне Нацбанку Польшчы, пра эканамічнае становішча беларусаў, асобна было даследаванне пра украінцаў у Польшчы, таму, магчыма, нешта паявіцца такое і вось у кантэксце выбараў. Дарэчы, мне падаецца, што чым больш мы, беларусы, беларускія, іншыя эмігранты і эмігранткі будуць актыўныя проста ў нейкім палітычным, грамадзянскім жыцці Польшчы, тым дакладна да гэтага цікавасць будзе расці, бо тады проста больш узмацняцца будзе наша бачнасць і будзе зразумела, навошта пра нас нешта даведвацца. А яшчэ нас віншуюць. Кажуць, што зычылі, Александр піша, зычыў вам заўтра 3000 падпісантаў, але прабілі гэта ўзровень уже зараз, і дакладна я бачу на шчотчыку 3000 падпісантаў падпісантак у прамым эфіры. Мы з вами ў прамым эфіры віншуем чарговы важны парог нашага падкасту. Так, мы здабылі вышыню ў 3000 падпісчыкаў, седзячы вось тут у прамым эфіры перад вами, перад камерамі. Окей, у нас засталося па шчырасці 6 хвілін. Да. Давай такія папярэднія быццам бы вынікі першага тура яшчэ раз замацуем, бо мы больш дакладна паразмаўляем у сераду, у прамым эфіры таксама, ужо калі будуць дакладна вядомыя лічбы, ужо калі будзе больш падрабязная рэакцыя штабоў. Вось, пра што нам кажуць гэтыя вынікі экзіт-полаў зараз? Кажуць пра тое, што польскае грамадства падзеленае неверагодна моцна. Так, насамрэч, падзел гэта прыкладна 50-50. Ось, і ўсё залежыць ад мабілізацыі. Крыху большая мабілізацыя з аднаго ці іншага боку вырашае лёс тых ці іншых чарговых выбараў. Ці гэта будуць прэзідэнцкія, ці парламенцкія, ці лакальныя, ці іншыя. Так? Ось, падзел вельмі вялікі, вельмі глыбокі. Ось, польскае грамадства гэта як два племені, якія ўвесь час сварацца і б'юцца паміж сабой. Гэта вось я яшчэ некалі распавядаў пра такую карыкатуру, так, дзе карыкатура заснаваная на Грунвальдскай бітве, дзе на горцы стаяць крыжакі, вось, а ўнізе на полі палякі паміж сабой б'юцца. Так? І крыжакі адзін аднаму кажа: бляха, яны без нас распачалі. Вось. І гэта
Праўда. Вось. Засыпаць гэты падзел, мне здаецца, ўжо проста немагчыма. Дарэчы, вось было вельмі добрае пытанне падчас папередняга стрыму, дзе спыталіся мяне, ці ёсць шанец, каб з'явіўся такі кандыдат. Шанец, канечне, ёсць, але ён, здаецца мне, усё ніжэйшы. Вось было вакенца магчымасцяў, каб выбраць трэцяга кандыдата ў 2020 годзе. І не тое, каб я вельмі моцна тапіў за шымонагалоўню. Не. Я просто чалавек па сваёй сутнасці з поглядамі цэнтровымі. У некаторых пытаннях я крыху больш у левы бок. Паверце мне, ёсць вельмі шмат пытанняў, па якіх я вельмі моцна ў правы бок. Вось мой кампаньён гэта дакладна ведае, ён часам у шоку ад маіх поглядаў, наколькі яны правацкія па шматлікіх рэчах. Это мае вітаночкі ўсім, хто называе мяне леваком. Вось паглядзім, што будзе далей. Склеіць гэтую дзяржаву вельмі складана, і я просто малюся за Польшчу, хаця я атэіст. Ось, каб Польшча перажыла гэты перыяд такога ідэалагічнага падзелу і выйшла з гэтага пераможцам. Окей, і што атрымліваецца? Усё ж такі правіцца ў Польшчы таксама. А ты здзіўлены? Ну, я не здзіўлены, абсолютно. Але ўсё ж такі пасля выбараў у 23-м годзе парламенцкіх падавалася, што далей будзе вось больш цэнтральныя ідэі, больш папулярныя. Не, так слухай, уся праблема ў тым, уся сутнасць справы ў тым, што вось тыя 10% прыкладна людзей, якія прыйшлі ў 23-м годзе, якіх не паказвалі ніякія даследаванні. Дарэчы, вось фрэквенцыя, то бок яўка сёння, яна таксама, ну, калі пацвердзіцца, вось гэта там амаль што 67%, гэта таксама значна больш, чым паказвалі даследаванні, такія, ну, валідныя даследаванні, так гэта прыкладна на 5% больш. Я думаў, што будзе прыкладна 58%. Вось, то бок бачыце, колькі прыйшло людзей. Так, дык вось тыя 10%, якія стаялі ў чэргах у 23-м годзе, яны расчараваны, і яны проста сёння засталіся дома у вялікай сваёй колькасці. Ось, яны нікуды не дзеліся, яны таксама жывуць сярод нас. Ось, уся справа ў мабілізацыі электаратаў і таго ці іншага боку. Ці пабачым мы гэтыя 10% у другім туры? Гэта проста неверагодна цяжкая задача для Рафала Часкоўскага у гэтым выпадку, бо менавіта гэтая група выбаршчыкаў для яго неверагодна важная. Вось, у дадзены момант, што будзе далей, і аднаму і другому штабу трэба будзе крыху змагацца за галасы Мэнсона, бо абсолютна не азначае, што усе выбаршчыкі Мэнсона прагаласуюць за Рафала Часкоўскага. Ні з аднаго, ні за другога. Ні за аднаго, ні за другога. Вось, паверце мне, там будзе вялікі падзел. Канечне, залежыць ад таго яшчэ, ці Славамір Мэнсон адкрыта падтрымае кагосьці з кандыдатаў, ці проста скажа «галасуйце сэрцам», ці зробіць, як, напрыклад, Шымон Галоўні ў 20-м годзе. Скажа, ну, я галасую вось за яго, а вы як хочаце. Ось. Ну, але гэта будзе таксама падтрымка. Дакладна, гэта будзе, магчыма, пасрэдная, але ўсё ж такі падтрымка. Так. Ну, а далей вырашаць людзям. Паверце мне таксама, што тое, што нейкі кандыдат, палітык, кажа, што ў другім туры выбараў і хочаце, божа, ідзіце і галасуйце вось за яго, гэта не значыць, што ўсе устануць і пойдуць. Ось, яно таксама не працуе. Дарэчы, я глядзеў інтэрв'ю Шымону Галоўняму, ён казаў, што яму ў віну ставілі, што праз яго Рафал Часкоўскі прайграў выбары ў 20-м годзе, што ён не сказаў, што ідзіце і галасуйце. Гэта такое, але проста пра тое, што як робіцца так, такія галасы ёсць дагэтуль. Вось, усё. 2 гадзіны 500 чалавек плюс гэта просто неверагодна, сапраўды. Так, мы вельмі ўдзячныя. Мне падаецца, пакуль што з Кірылам нават дагэтуль не асэнсоўваем, што ўвогуле зараз адбывалася. 2 гадзіны прамога эфіра, гэта наш такі першы досвед. Мы вам вельмі ўдзячныя за падтрымку, за вашыя данаты, за то, што вы проста глядзелі, за то, што вы ставілі лайкі, пісалі каментары. У чаціку было нейкая неверагодная колькасць паведамленняў ад вас. Вось, вялікі дзякуй за падтрымку ва ўсіх фарматах. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. Пабачымся ўжо ў сераду 19:00, ну і ў другім туры выбараў таксама. Вось, далучайце да нашых прамых эфіраў. І, калі ласка, пішыце яшчэ ў каментарах. Можете таксама пісаць у мяне ў твітары, там недзе ў рэплаях. Вашыя заўвагі, калі яны ў вас ёсць, каб наступныя эфіры былі яшчэ лепшымі. Мы сапраўды прыслухоўваемся да нашых гледачоў, працуем над сабой і робім кантэнт яшчэ лепшым. Дзякую усім, хто быў сёння з намі, і да сустрэчы.